Вітаю, сябры, вас у новым нядзельным відэа ягонага хутара. Запрашаю вас на прагляд, дзе вы можете сегодня паглядзець, хто пасяліўся на нашым хутары, што мы набылі, што прывезлі, як прывезлі і што паставілі. Ўсё у відэа далей. Прывезлі смецце выкінуць і глядзіце, што знайшоў. Ну, я, конечно, не скажу, что нульцевая, але люстэрка цэлая. Ну, вось гэта штука, ну, у прынцыпе вельмі цывільна выглядае. Так што, ну, можна, конечно, люстэрка на што-небудзь новае павесіць. Ну, факт, што карысна заязджаць, паглядаць по баках. Так, што... так, я падлучыў новы, нешта пакуль мільгае. Законнекціў, я не ведаю. Зараз трэба паглядзець, тут ёсць документ, трэба паглядзець. Можа, той, што мільгае, гэта не зусім добра. Так, індыкатор свеціць чырвоным, калі нагрэў уключаны. А зялёны што? Ён свеціць зялёным, калі тэрмарэгулятор уключаны, і чырвоным пры уключэнні абагрэву. Карацей, ён тыпу зялёным гарэў, таму што уключаецца, гарыць зялёным. Чырвоным, калі толькі грэе. Ён ніяк не грэў. Я узяў вось гэта. Гэта, як я зразумеў, магчыма, термодатчик у комплекте, хотя там ни слова про его нема. Я думаю, это просто некий провод злучения. Вот я его просто подлучил под потребные сенсоры, и оно, здаецца, пачало грэць. Все ж таки там было, оказывается, у документе про этот провод. Что меня сбило с... Люся, я тебе прошу, я тебя молю, отчапися. Что меня сбило с панталыку? Тое, што папярэдні вось гэты датчык, які я ставіў, ён працаваў без гэтага провода. Ён працаваў, усё награваў, усё працаваў, а потым перастаў. І таму я на гэты такі ж, ён адзін у адзін аднолькавы ж. Я нават не звярнуў увагі. Яны не наладжваюцца, але яны маюць супраціўленне, і калі пры пэўнай тэмпературы гэта супраціўленне дасягае пэўных значэнняў, тады і гэты датчык яно перастане тады грэць. Вось. Так что, по сутнасці, это як заглушка температурная. Ну, в sensie, зараз я просто уторкнул, он просто вось скручаны висіць, і ўсё гэта дазваляе датчику працаваць. Катюша перасаджвае перцы. Все подвязывать треба будет, ці не треба перцы подвязывать? Не знаю, первый раз досадить. Наверное, нет. Ну, в парничок. Ну что ты, Вера, классно. У нас будет выкликать опеку за такие поездки. А Вере подобается. Приехали подушки до террасы. Глядите, який кругляк лежить. Ну, есть. Певно, я думаю, что сантов 70 ён диаметры. Чекаем, пока тут обед скончится. О, набыў сабе 4 пінцеты. Кляшчоў доставать, недзе сваю все погубили. Короче, под усе типы кляшчоў можно, под любы. Ну вот струбцину взял, потому что будем, коли забирать дошки, коли шмат, может, придется стиснуть. Сама вот не развалилась. Вот это. Живая тушка. Она его прогнулась. Она гуляет. Ну, я только переживаю, как я на нее не рэпнула. Ехать недалеко. Так ты же... Зараз я буду прям... Альфа нельзя. Альфа. Ей.
голову поклали, вы не думаете? Шифер у нас тут бьется. Парковочная зона. Ну все ок. Поломалось. Свежачок. У нас полкуба. Ну, плюс. Хмари йдуть. А там жанчина колупается. Так, это я пораскладывал. У 3 слои. Что? А, зараз. Это я, значит, пораскладывал. Вот, у нас тут 3 слои. Это тут 15 квадратов, недзе паўкуба. Якраз нам на терасу. Бок буде ось ад гэтага слупа до гэтага слупа. По 3 метры от сцяны атрымліваецца до слупоў. Там 2,70 недзе. Ну, таму по 3 метры. Ну і так, от слупа до слупа, там, здаецца, 5,20 прыкладна будзе. Там ручны у мяне ёсць бур. Так, што, а дзе? Бачу. О, клубніцы. Клубніцы-полуніцы. Это мы зараз будем... Сосу выкинула. Это та самая, якая приехала. Дорогая. На. Ну, в сенсе, не по кошту дорогая, а дорогая для нашей дочки. Зараз зайка змагається со старыми клубницами. Ну что? Это те, что тут выжили за зиму, так? Отсолели за зиму, отсолели. Тут крапивы кольки было, но все равно сами по себе мы у тым годзе нічого за імі нават не доглядали. И но все равно, глядите. Сядять! Ты зараз будешь их это саджать, да? Взяли ранний сорт. Это ранний сорт. Ездили на рынок на нагрузки, набыли там. Сколько это одна штука? 2 рубля одна штука. Ну, поглядим, что будет. А это не ранний сорт, это звичайный. Это, да, это, ну, она такая ароматная. Цензурилась. Там вот всякое. Люська прибегла. Люся! Где была? Да вот тебе бизнес. Разводь, а потом по весне буду возить тебе на рынок, будешь продавать. Что, не подобается идея? Ты хотела пассивный доход, во, коли ласка. Амаль, пассивный. Ну, даже с червяком. Да. Заботиться. Но одразу з угноениями, с червями, все як треба. Обросло. Не может, не дает спокою птушка. Видите? Некая... О, прям пляма корылая. Так. Тут, конечно, колеропередача такая себе, а Лена такая же, прям, видите, желтенькая. Как попугайчик. Кепска башня. Ну, камера такая, что же зробишь. Так, залез наверх. О, что, глядите, недавно зусім съехала. Это оборонка. Она, значит, состояла там, ну, комина. То есть там, бачите, там изоляция. З'ехала, треба вернуть. Ну и позбивать вот эти купинки. Они, конечно, збираються, тому що древи там. Я сюди налітаю. О, літає. Завтра приедут гости, хоть крыху почиститься, те что. Господа. Это что? Когда едут гости, так делают все? Почему мы не любим гостей? Что хотел показать? Ну так, типу, я ж показывал снег, набыл это, пинцеты. 5 ре, аж на 4 штуки.
Але я ніводному не атрымалася мне нават дастаць кляшча, потому что, ну, это пинцеты. Можно 3 взять разом и как бы разумели якость металлу. Ну такая история. Так. Уже 2 разы Альфа выгоняла з гэтых кустоў. Сейчас, чекайте. Уже 2 разы Альфа выгоняла з гэтых кустоў качку дикую. И потом нечто знайшла, и, как вы думаете, что? Алянь. Алю! Не шапай. Яйки. Глядите. Яйки дикой качки. Так. Аля. О. Видите, какая кладка? 2, 4, 6, 8, 10. Так, треба назад. Пух. И все. Хай она вернется. А ты не шапай. Отойдися. Не твое. Блин. Я спужала, отогнала. Нельга. Так, ну я вирішив, что поспробуем выратовать семью качек. Значит, это те самые качки, помните, я в минулом видео показывал, что находили. Они вот ходили, по одному, может, место шукали. Я поставил вот такие пирожкоды для Альки. Алька, в принципе, не повинна туда лезть и прям перескокивать. Так, Аля. И вот там маленечко, как можно было, ну, как они могли пройти, коли что, коли выдать. Ну, для Алік это, вядома, не перашкода, калі яна захоча, але я спадзяюся, што яна не полезе просто. А так хотя бы, ну, подойдзе, плот стаіць і ўсё, пойдзе далей. Ну і будем назіраць. Німбус 3000. Так, это уже раніца, я пайшов в обиход, значит, у яе там гнездо там. Тут же у нас старый хлев стоит, я зараз за его зайду. Там у хляву есть дырка у сцяне, просто я погляджу, каб не спудзіць качку и самое. Але нешта я думаю, что она уже не вернется. Глядите, навернулась. Не бачите? Ой, мой великий палец. Картина вон сядзіць. Голова бачила. Я на монтажі позначу вам. Во. Навернулась. Навернулась. Переживал за яе и яйки. Более чем за что. Собака жаба, зараза, зноў согнала в утю. Я, ну, я кажу, хотела качка себе гнездо, я заробил ей гнездо. Глядите. Я притягну технониколь, там натягну. Тут у нас шифер был. И ось отсюль, ось так, по кругу до кута хлява я понакидал, пакуль что адносна высоко, больше так разал розные. Все, что тут знайшоў, все это ломачу, все это старые некие галинки. Я все поскладывал, ось так, бачите, да?
каб у Алькі не было жадання праз гэта лезці. То бок там усе бакі, каб трычэлі гэтыя сукі. Вось, я думаю, што ўсё будзе. О, калена будзе пераскокваць. Ну, я крыху пазней, зараз уже і госці пад'язджаюць. Я вось гэта... Тут яшчэ ёсць што понакідаць. Я зверху яшчэ понакідаю. Тут даволі шмат. Можна было бы шыфер, але ў мяне, ў прынцыпе, столькі і шыферу няма. Вось, таму я зраблю больш натуральнае гняздо вялікае. Вось, каб яна вярнулася і... Ну, карацей, каб Алька сюды не дапаўзла. Ну і тут, напэўна, трэба нешта яшчэ падкласці, больш шырэй зрабіць, каб яна Алька сюды не лезла пад шыфер блізка і не пужала качку. Ці то я дурны, ці што, але мне здаецца, што гэты клён, вось глядзіце, вось клёны, колер. І вось клён. А чого ён такі чорны? Ён нібы абгарэўшы. Як я раней мог гэтага не заўважаць? Ці гэта здарылася нядаўна? Варыянт у мяне толькі, ну, з імаверных варыянтаў самы імаверны тое, што гэта нейкая хвароба дзіўная, што ён такі счарнелы. Другі варыянт. А калі наверх паглядзець, яно нібы бачыцца, што неяк ідзе гэта ўсё так дарожкай такой. Што, можа, маланка ляпнула, і яно ад высокай тэмпературы абвуглілася так. Але, ну, адказу ў мяне няма. Бліжэй не буду падыходзіць, таму што качу на месцы, і хутчэй за ўсё ў мяне не трымаецца, ж такі камера, у мяне проста тэлефон. Можа, злаўлю яе як. Там толькі галава вось у гэтай шчыліне. Вось тут у гэтай шчыліне толькі галава можа прагледзецца. Яна там сядзіць і сюды цікуе. Тыпу, буду што рабіць ці не буду. Ну, Алька, здаецца, так проста сюды не ходзіць. Ну, можа, сапраўды не бачыць, што яна тут. Ну, добра. Адзінае наступнае, канешне, будзе пытанне. Я не ведаю, як яны, калі вылупяцца качанята, што яны займаюць, як яны, ў прынцыпе, займаюцца выхаваннем, ці яны адразу некуды шуруюць, ці яны будуць тут сядзець з качанятамі. Ну, яна будзе сядзець з качанятамі. Як гэта выглядае ўвогуле? Трэба паглядзець у інтэрнетах. Ну, проста ж каб ведаць, што яны, калі малыя прачнуцца, там павылазяць, яны пачнуць, напэўна, квохкаць, там, ці што там робяць качкі. І это самае, Алька будзе чуць. І там што, плот нейкі будаваць. Ці задача. Вось вам National Geographic. Ну-ка, чмэль. Шмель, паўзе. Прыязджалі госці нам. Звычайна, як мы тут смяяліся, з хутароў вывозіць, а тут на хутар прывезлі. Прывезлі нам што-то, это леча нейкая. Это не леча. Леча, это Марина. Дякуй. Марина з Мішем прывезлі нам такія прысмакі. Распакоўку. Рассольник. Так. Ну, это типа основа под рассольник, под борщ. Шали. Ну, шавья просто тоже так само жнисенький можно варить. Ну, самое, конечно, каштовное лечо. Вот такие. Малинка. Это типа узвар, компот, паречка и малина. Огонь. Что там? Там еще не варенье было. Яблочное варенье. Варенье. Варенье яблочное. Они... овощное с фасолью. Ну, так, некая фасоль, некая с лечами. Вкусно. Ну, напевно. Да нормально я ем фасоль. Що ти видумляєш? Думляка твоя. Так що зараз будем лечо. Це моя мать приїхала, вона там, значить, в огороді робить гради. А я під гради пилую шифер на те саме, на полоски. Ну все, і ми їх ставимо як мяжу, тому що раніше були дров'яні, звісно, перегнівають. Ну, ось такі отримується по 30 санту. Огонь. Дивіться, яка я пригожусь. Чисто дачний експірієнс.
ці можа нормально. Зато і гнісці не будзе. Пайшлі глядзець качку. Там за нами Люська будзе ісці. Але для нас гэта не перашкода. Ну, я ў дзень глядзеў, качка была. Так, Люся, будешь дурыць галаву, лучше посраться. Давайте осторожно. Ну, таки, вы хутчэй за ўсё яе не ўбачыце. Але яна там, о, бачу, ёсць. Але, але! Фу! Отойдись оттуль. Все, пошли. Пошли, не будем напруживать. Я вам показывать уже не буду, потому что это дурында зараз. Ну-ка, иди. Не упудила качку. Красе сядзіць на месцы. Самая складаная аперацыя будзе, калі там з'явяцца качаняты. Это трэба неяк будзе ад гэтай вось шмыгі схаваць, каб яна гуляючы не перадушыла качанят. Я тебе перадушу, я тебе перадушу. Ой, все употел. Что, ты мне кусты поломал? Поломал. Трохи или много? Ну не поломал, я думаю, что просто прогнулся. Непорядочно. Такая справа. Фу. Засніму, як ви вошкаєтеся. Вон шпарник треба показати. Вон, глядите. Там еще ничего не посаджено, але парничок маленький стоит. Тут что, тут только кветки будут? Кветки. Угу. Я шукаю некие бордюры ставят. Добро. О, ліхтарики з этой маленькие, оказывается, працують. Там треба було включить их. А то на 90 стояли себе, не святили, мы тут уже не працують. Оказывается, кнопочка был, как включить. А я по крысе. Зараз уже не могу пілувати, тому що там дочка спить. Нарезав собі чергову партію весілля. Хто ведає, як секчы яблоню, вишню, шабліву такую, сушковатую, то ведає, то розуміє, конечно, що мене чекає. Зараз пойду гуглить, як точить колуны. Потому что я думаю, что пришел час. Может, ну там я помню, там некая адметная есть, адмысловая это самая заточка особливая. Потому что на такое треба быть во ўсе ўзбраенні. Думав, може набыть якого проса ці зерня для нашої качки, яка у нас это, там поселилася. На що все ще сядіть. Недавно бачив, як вона уночі ну, у притімку некуди льотала. Ось, залез у штучного інтелекту, спитав, а штучний інтелект і каже, не чапай ні птушку, не давай ні їсти, нічого, вона сама розбереться, ніби, що наоборот, тільки коли допомогти, дик тільки горш зробиш, бо вона призвичається, що не одні куль їжа звалюється, і все. Ну, ніби так мені штучний потлумачив, що лізти зі своєї їжі і до їх треба тільки в самому крайньому випадку. Ось, так що така ось ситуація. Аля. Я уже сегодня роблю видео и хочу справоздачу. Сам погляди, за сегодня не глядел. Что я там не бачу. Галя сегодня спудилась, что? Алька, напевно, сегодня... Може, Алька, може, она сама взлетела. Ну, такие холодноватые. Може, сама напужалася. Я не бачу, ну, вона ж, відомо, їй же їсти треба. Вона у притімки нікуди льотає. Я зараз подиму, щоб і Альку эту вигоню отсюда. То, що качка взлетела, я вже не моцно этого пужаюсь, все ж таки вона вертається, як показала практика. Вона шмат дзён дагэтуль сядзела, огуле Алька да її не добиралася. Напевно, ну, може, гэта звалилась. Вятры ж по Беларусі зараз уже який день моцні вятри нам мене показували, ну, досилали смс-ки, що ось там надвор'я буде, вятри моцні. Тому, як боюся, осторожно, ось поклала мой, напевно, заборчик.
Ці можа увогуле заборчык зваліўся па Ніколі, тэхны Ніколі, можа яна і напужалася і сама зляцела, можа Алька нават і не вінавата. Дзякуй вялікі ўсім тым, хто даглядзеў гэта відэа да канца, дзякуй вялікі ўсім тым, хто падпісаны на старонку Patreon. Ну што, спадзяюся, вы прыемна правялі гэты час. Тушка, не кашка. Спадзяюся, што вы добра правялі гэты час, ну і вядома ж, запрашаю вас на наступнае відэа.